Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Кася, а що ти малюєш? Покажеш? Ні, поки що ні. Ну нам же цікаво. І глядачам так само. Ні. А чому, Кася? Ми твої сябри. А сябров заўсёды запрашають на відкриття вистави. А ніякого відкриття не буде. І вистава так само. Ви що-небудь розумієте? І ми так само. А що тут незрозумілого? Просто я не вмію пригоже малювати. Кася, да ти що? Я стільки разів бачив твої малюнки. Ти чудовний мастак. Я і сама так думала. Тільки ось сходила в мистецький музей, погляділа на картини і зрозуміла, що у мене так малювати ніколи не отримається. Ти ж тільки вучишся. Пройде час, і твої картини будуть упригожувати музеї світу. Не будуть, бо у мене усе отримується криво і косо. Там, де треба ровну лінію провести, у мене полкруг, а там, де круг, у мене квадрат отримується. Може, тобі так здається? Не здається, я із одного боку гляділа, і з другого зовсім не тое, що задумувала. Кася, може ти блитаєшся у назвах фігур, а сама говориш, що вони у тебе не отримлюються? Не ведаю я фігури. Давайте разом гэта і проверим. І ви, сябри, коли ласка, поутельничайте у нашому тесті. Так, откажите, що гэта за фігура? Трохвугольник. О, і глядачі гэтак же адказвають. Усе правильно, трохвугольник ні з чим не переблитаєш. Лічи вугли і все. А ось така фігура з ровними лініями і вуглами як називається? Прямоугольник. Менавіта так. А такі ровненькі і однолькові з усіх боків прямовугольник називають квадрат. Правильно? Правильно. Для тих, хто любить розныя навуковыя факты, магу паведаміць, што назвы геаметрычным фігурам упершыню далі старажытныя грэкі, і яны першымі пачалі гэтыя фігуры вывучаць. А моя любимая геометричная фігура – гэта круг. Як яго не круці, як на яго не глядзі, ён заўсёды аднолькавы і роўны. І ніяких вуглов. Зваліцца і пакоціцца. А ви ведаєте, що можна малювати з допомогою геометричних фігур? Максим, розказуй хоче, що гэта за спосіб. Я вельмі хочу його поспробувати. Усе доволі просто. Наприклад, ми хочемо намалювати дом. Ага. Спочатку ми уявляємо, з яких фігур він складається. Так, шматпавярховий нагадує прямовугольник. А невеликий можна уявити як квадрат, а трохвугольник – гэта яго дах. А соненька гэта круг. Ой, як цікаво! І зовсім не складано. Я поспробую яшчэ раз намалювати те, що задумала, використовуючи гэты сродок малявання, Макс. Добре, а зараз давайте поглядім мультфільм і подумаємо, з яких геометричних фігур він складається. Сябры, а коли хочете, можете придумати свою фігуру і дати їй цікаву назву. Откажите мне, коли ласка, ви спорт любите? Яшчэ як, я ж футболом займаюся. У мяне амаль кожны дзень трэніроўкі. Ой, а я вельмі люблю глядзець по телевізору самые прыгожыя віды спорту. Фігурне катанне ці мастацкая гімнастика. Футбол ды фрыстайл таксама прыгожыя віды спорту. Пасля моих любимых. І правда, у кожнага ёсць свой любимый від спорту. Хтосьці паспрабаваў ім займацца, а хтосьці пакуль што марыць пра гэта. А вось паспрабуйце здагадацца, якая спартыўная гульня пачалася з вішнёвай костачкі і пер'я. Лесік, ты нічога не пераблытаў? Што за костачкі? Што за пер'і? Дзяўчынкі і хлопчыкі, а вы разумееце, што загадаў Лесік? Добра, дам падказку. Давай. Такую гульню вы цудоўна ведаеце. Падчас летніх канікул гэта адна з самых папулярных спартыўных гульняў. Так, футбол, піянербол, бадмінтон. Усё правильно. Что правильно? Ты отгадала.
Няўжо бадмінтон? Так і ёсць. У даўніну ў Японіі была вельмі папулярная гульня, якая называлася ойбане. Гульцы перакідвалі вішнёвыя костачкі. О, Якія былі замест валанаў? Правільна, Ма. а балан хто придумав? Англічане. Яны змайстравалі больш зручныя ракеткі і валан, які лепш лятае. Вядома, такая гульня вельмі спадабалася жыхарам іншых краін, і ўсе пачалі ў яе гуляць. Я ведаю, што бадмінтон алімпійскі від спорту. Менавіта так, Максім. Цяпер гульцы павінны прытрымлівацца пэўных правіл і карыстацца ракеткамі адпаведных памераў. Здаецца, зусім простая гульня, а мае такую доўгую гісторыю. А зараз давайте устанем за сваіх канапаў ды крэслаў і зробім невялікую зарадку. Ці проста патанчым. Тара-та-тара. А разам з тым паглядзім ранішні мультфільм. Ага. Тара-тан-тара-тара-тан-тара. Хлопчики, хутчэй падказвайце, што рабіць? Расказвай, што здарылася? Мне толькі што патэлефанавала сяброўка. Яна пайшла выгульваць свайго сабачку, паслізнулася і упала на лёд. Ледзь устала, з цяжкасцю дадому дайшла. Вельмі нага баліць, нават на заняткі не зможа прыйсці. Яна бацькам сказала? Не, яны на працу ўжо пайшлі. А доктара выклікала? Не выклікала. Я лічу, калі такое здараецца, трэба адразу патэлефанаваць сваім бацькам. А калі тэлефона няма? Можна папрасіць таго, хто побач, набраць нумар бацькоў. А таму неабходна ведаць на памяць нумары мамы і таты. А вы ведаеце? Можаце зараз іх і паўтарыць. Яшчэ бацькам трэба дакладна расказаць, дзе вы знаходзіцеся. Калі спатрэбіцца, разам з дарослымі наведаеце доктара-траўматолага. Ён дасць рэкамендацыі, а можа нават накладзе гіпс ці павязку. Памятайце, у галалёд трэба быць вельмі асцярожнымі. Неабходна ісці маленечкімі крокамі, перасоўваючы ногі. Летам за такую хаду вам могуць зрабіць заўвагу, а вось на слізкім лёдзе толькі так і можна рухацца. Так, І ні ў якім разе нельга перабягаць слізкую дарогу. лепш спыніцца, упэўніцца, што ўсе машыны таксама спыніліся, толькі потым можна пераходзіць вуліцу. Вывучыце самі і навучыце сваіх бацькоў правільна пераходзіць вуліцу зімой. А зараз можаце запрасіць сваіх старэйшых разам паглядзець яшчэ адзін наш мультфільм. О, глядзім. Хлопчики, як ви лічыце, без чаго нельга выходзіць на вуліцу? Без школьнага заплечніка. І без спартыўнай формы. Я ж адразу пасля заняткаў на трэніроўкі адпраўляюся. А яшчэ? Я заўсёды бяру ў свой заплечнік што-небудзь смачнае і карыснае для перакусу. А я бутэльку з вадой. А я рэкамендую усім праверыць свае рукавічкі ці пальчаткі. Без іх зімой нельга на вуліцу выходзіць. І акуратна зашпільвайце ўсе гузікі, сябры. Добра завязвайце шалікі і нацягвайце шапкі на вушы. І тады ні ветер, ні мароз вам не страшны. А зараз мы хочам падарыць вам яшчэ адзін мультфільм. Яшчэ адзін. І пажадаць усім самага цудоўнага настрою на ўвесь дзень. Дзяўчынкі і хлопчыкі, самых верных сяброў вам і добрых адзнак ад настаўнікаў. Будьце прыкладам для малодшых і дапамагайце старэйшым. Давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добра ранку!